«Марская рыба з Брэста» 22 гады таму выраз гучаў як нонсенс. Зараз яго ведаюць у 37 краінах свету. Больш за 1000 пазіцый у 13 катэгорыях. Гэта сёння. Начинали мы всего в двух категориях. Это были пресервы из филе сельди под торговой маркой «Матиас» и мороженое под брендом «Юки». З гэтага ўсё толькі пачыналася. Прадпрыемства бярэ пачатак у 1998 годзе як адзін з першых рэзідэнтаў свабоднай эканамічнай зоны Брэст, якая была створана ў адпаведнасці з указам прэзідэнта краіны. СЭЗ стала сапраўды тэрыторыяй магчымасцяў для інавацыйнага вядзення бізнесу. Строительство нового завода в свободной экономической зоне СЭЗ Брест стал примером для других предприятий, других иностранных инвесторов. Бизнесмены увидели, что да, в Республике Беларусь экономика позволяет инвестировать, и стали входить сюда всерьез и надолго, строить предприятия, ну, тем самым развивая и как свободную экономическую зону, так и город Брест, регион и республику в целом. Дзяржава сапраўды стварыла ўсе ўмовы для развіцця вялікага бізнесу. Зараз Санта-Брэмар — гэта шэсць вытворчых пляцовак, пяць з якіх знаходзяцца ў Брэсце і адна ў расійскім Нагінску. На прадпрыемстве працуе 4500 чалавек. Гэта зладжаная каманда, у прыярытэце работы якой строгі кантроль якасці і высокія стандарты прадукцыі. Санта-Брэмар першымі сертыфікаваны ў сістэме ХАССП сярод прадпрыемстваў, якія вырабляюць прадукты харчавання. Рынок диктует нам свои условия, и наши продукты должны соответствовать всем стандартам. Поэтому еще раз подтверждение того, что качество белорусских товаров самое высокое. Мы должны соответствовать не только национальным системам, но и международным. И если где-то есть различия в стандартах, мы выбираем более жесткие требования, для того, чтобы не делать два уровня, два продукта. Мы выпускаем продукт, ну, чтобы он проходил, ну, по всем самым жестким параметрам. Прадукт года, брэнд года, чэмпіён густа, лепшы экспарцёр. Сёлета Санта-Брэмар атрымала і статус добрасумленнага партнёра. Кампанію ўключылі ў спецыяльны рэестр, які быў заснаваны Беларускай гандлёва-прамысловай палатай. Прежде всего, это качество продукта. Наш продукт, он рекламирует сам себя. Если человек попробовал, это такая наша логика и наша философия. Человек должен прийти еще раз и купить. Ему должно понравиться прежде всего. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».